Вітанне ўсім, хто любіць і шануе сваё. Сваё – гэта пяшчота матуліных рук, адчуванне спакою за плячыма таты. І, канешне, цяпер ужо апусцелыя хацінкі бабуляў і дзядуляў, у якіх так утульна было ляжаць на печы, адчуваючы пах смажаных тоўстых блінцоў, блішастых ад масла, што бабуля, альбо і ты сам, збіваў з постэлкі ў маслабойцы. Вось за аднаўленнем гэтых пачуццяў мы выпраўляемся ў чарговую фальклорна-гістарычную экспедыцыю. Яе парадкавы нумар 645. Таму ў хвалюючым прачуванні рушым разам наперад у мінулыя краіны. Ножка была вітка. Найперш вырашылі далёка не хадзіць, а заехаць у Мінскі дзяржаўны педагагічны універсітэт імя Максіма Танка. Менавіта пры гэтай установе ў 1990 годзе і быў створаны народны ансамбль беларускай музыкі і песні «Ярыца». І хоць завіталі мы да хлопцаў і дзяўчат упершыню, але адчуванне, што трапілі да добрых старых знаёмых, не пакідала. Зрэшты, вы і самі ўжо пераканаліся, наколькі яны таленавітыя, шчырыя, улюбёныя ў сваю справу. І мы, канешне, яшчэ пацешымся з іх выканання акурат пасля візіту ў студыю гуказапісу. Там рыхтуюцца распачаць творчы працэс кампазітар Сергей Сухамлін і салісткі фолк-медыа гурта «Беларускі гасцінец» Эвеліна Рагальская, Марыя Салаўёва, Маргарыта і Сафія Турлюк. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх, хто бавіць гэты час разам з намі з праграмай «Наперад у мінулае». Кожную раніцу артысты думаюць, дзе б сёння праспяваць, каб все гэта пачулі. Адказ просты. Прыходзьце да нас у праграму «Наперад у мінулае» і вас пачуюць усе. Як гэта адбываецца, зараз даведаемся разам з вами. Традыцыйна не толькі паслухаем, але ўсё ўбачым на свае вочы. Наперад, сябры. Девочки, здравствуйте. Здравствуйте. Вам досталась, такая достаточно яркая песня. Что вы о ней думаете? Есть ли у вас какие-то мысли по исполнению, по каким-то приемам?
Мы очень рады, что мы смогли взять белорусскую народную песню, которую, наверное, кто-то мало где-то слышал, редко она где-то звучит. Хорошо, вы чувствуете в себе силы записать эту песню так, чтобы она понравилась абсолютно всем? Я думаю, да, конечно же, под эту песню можно будет круто где-то зажигать на концертах вместе с публикой. Я думаю, да, она нам подходит целиком и полностью, и она очень классная и драйвовая. Фолк-медыа-гурт «Беларускі гасцінец» створаны цяперашнім кіраўніком Ларысай Мікалаёўнай Краснаў у 2006 годзе. У рэпертуары беларускія народныя песні як у традыцыйнай манеры, так і ў сучаснай апрацоўцы. Калектыў пастаянны ўдзельнік знакавых мерапрыемстваў. Працягваем нашыя пазнавальныя вандроўкі. Вось сёння завіталі ў горад Узда Мінскай вобласці. Тут на гарадскіх могілках знаходзіцца унікальны помнік эклектычнай архітэктуры з нетыповым для нашай краіны вонкавым выглядам. Капліца-пахавальня роду Завішаў. Капліца была пабудаваная Казімірам Завішам у 1800 годзе ў выглядзе егіпецкай піраміды. Такая незвычайная форма пахавальні не характэрная для Беларусі і не мае аналагаў. Перш за ўсё, пірамідальная форма звязана з культам маці зямлі, вялікай маці. Старажытнае магічнае тлумачэнне геаметрычных формаў звязваюць усе круглыя прадметы з небам, а квадраты і прамавугольнікі з зямлёй. Аснова піраміды квадрат. Гэта азначае зямны пачатак, чалавечы космас, месца пражывання людзей. Унутры піраміды на першым узроўні можна заўважыць нішы ў сценах, якія меркавалася выкарыстоўваць для пахавання, а пад імі малельны пакой. Мяркуецца, што пасля афрыканскіх паходаў Напалеона Завішы, як і многія прадстаўнікі мясцовай шляхты, захапіліся эстэтыкай старажытнага Егіпта. Таму і выбралі такую незвычайную форму пахавальні. Желтый
седочка, там я делечка, дебя седочка, там я делечка, а де кислый квас, там не будет нас. За горою зайчики трубят, чому ж мені хлопці не люблять, а я своей мамки попрошу, ты купи мне сукню хорошу, а я буду сукню носить, и будут меня хлопцы хвалить. Ой, ходите, хлопчики, до мяне, садовое яблочко в мяне. Ой, ходите, хлопчики, до мяне, садовое яблочко в мяне. Садовое яблочко, як медок, а до мяне хлопчики в холодок. А до мене Яков приходив, коробочку раков приносив, а я тыя раки забрала, а Якова з хати прогнала. Іди, Яков, із хати, бо на печі батька та маті, на припечку братові діти, а де ж тебе, Яков, подіти? За горою зайчики трубят, чому ж мене хлопці не люблять, а я своей мамки попрошу, ти купь мені сукню хорошу, а для мене Яков приходив, коробочку раку приносив, а я тыя раки забрала, а Якова з хати прогнала. Я приветствую вас, друзья. Давно мы с вами не встречались в рамках программы «Наперед минулое», где я работал и ведущим, и аранжировщиком. И прямо сейчас предлагаю вместе с вами вспомнить одну из наших первых песен. Ехали казаки вузкой долиною, там сустрели дзяўчыначку з русаю косою. Коса уецца до пояса, уецца за плечами. Поехали, дзяўчыначка, с нами казаками. Поехали, дзяўчыначка, с нами казаками. Ва-па-ра-па-па-па, па-ра-па. Поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали с нами. Отказала им дзяўчына, я с вами не буду. Я свайго каханага вавек не забуду. Прыйдзе да яе каханы, ды да яе хаты, там яна яго сустрэне і родная маці. Там яна яго сустрэне і родная маці. Па-па-ра-па-па-па, па-ра-па. Поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали с нами. Ехали казаки вузкой долиною,
там сустрэлі дзяўчыначку з русаю косою. Коса уецца до пояса, уецца за плячами. Поехали, дзяўчыначка, з нами казаками. Поехали, дзяўчыначка, з нами казаками. Поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали з нами. Поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали з нами. Поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали з нами. Поехали, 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 поехали. Поехали, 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 поехали з нами. Далей працягвалі свой шлях на мяжу Мінскай вобласці ў Стаўбцоўскі раён. Менавіта туды нас запрасілі бавіць час у добрай кампаніі удзельнікі заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь фальклорна-этнаграфічнага ансамбля «Неруш». За час існавання ансамбля, а створаны ён быў у 1978 годзе пры БДУ, больш за 300 чалавек далучыліся да аўтэнтычнай беларускай песні, адчулі яе сакавітасць, вобразнасць, а часам і жартоўнае стаўленне да жыцця нашых продкаў. Вось і будзем разам наталяцца спевамі, але спярша завітаем да Сергея Сухамліна і салістак гурта «Беларускі гасцінец». Сначала оставляем место коллективу в паузе. Через поле широкое протягнена нитка, чом до мяне не приходил, ночка была витка, чом до мяне не приходил, ночка была витка, до мяне не приходил. Постепенно разгоняем. Играйте динамикой. Можай стоял под окенцем, а я давно спала. Что ж, хорошо, мне нравится. Вы ощущаете связь с публикой, когда выступаете? Вот есть у вас такие песни, которые не просто зажигают. Когда мы исполняем свои песни, зрители обычно танцуют и веселятся, потому что в основном они все веселые, драйвовые. Но особенно, наверное, людям нравятся песни простые, о простых белорусских вещах каких-то. У нас есть песня «Вёсочка», про обычную белорусскую деревню. И обычно вот такие песни как раз-таки нравятся белорусам нашим любимым. Я думаю, белорусская песня — это всегда что-то, что 100% касается души белорусского слушателя. Моє
У сваіх падарожжах заехалі ў Рубяжэвічы Стаўбцоўскага раёна. Тут на пачатку 20-го стагоддзя быў узведзены касцёл святога Іосіфа, храм з цікавай і складанай гісторыяй. Яго задумаў узвесці яшчэ ў 19-м мясцовы жыхар Антонія Тур. 3 разы хадзіў у Петербург за дазволам, але яму адмаўлялі. У 1866 годзе ён прывёз на пясчаны ўзгорак вялізны камень. На ім напісаў: «Тут будзе пабудаваны каталіцкі касцёл». За такую ініцыятыву саслалі вернікаў Сібір. Аднак па вяртанні ўзяўся за сваё. І ў 1906 пачалося будаўніцтва, на якім штодня працавала каля 100 чалавек, 50 каменячосаў, 6 конных кранаў. Меркавалася, што гэта будзе вельмі выкшталцоны храм з 11 вежамі, але ў выніку ўзвялі ўсяго 2. Прароцкі камень Тура і дагэтуль ляжыць ля сцяны касцёла. Вышыня храма 45 метраў, падмурак 6 метраў углыб і 4 у шырыню. Тут знаходзіцца абраз маці Боскай Вастрабрамскай, падараваны храму мамай Янкі Купалы Бянігнай Луцэвіч. Дарэчы, усе продкі паэта па матчынай лініі пахаваны тут, у Рубяжэвічах, на вясковых могілках. Яшчэ адзін чарговы пераезд цяпер ужо бліжэй да Мінска. Калі лічыць ад цэнтра краіны 35 кіламетраў, гэта цяперашні аграгарадок возера Уздзенскага раёна. Прыехалі мы сюды ўпершыню, дзякуючы падказцы народнага майстра Беларусі, цудоўнай ткачыхі Ірыны Дзернакоўскай. І зусім не пашкадавалі. Так цёпла, па-свойску сустрэлі нас удзельнікі вакальнага гурта «Азяранка». Будзем разам бавіць пэўны час, а пакуль жа варта аддаць належнае творцам, што гаспадараць у студыі гуказапісу. Гэта, нагадаю, кампазітар Сергей Сухамлін і салісткі фолк-медыя гурта «Беларускі гасцінец». Допускаются небольшие импровизации, но так и в пределах тональности. И чтобы они не сдвигались по звукоряду. Я думала, голова болела, а у мяне целую ночку
ночку свечачка гарела, а у мяне цэлую ночку свечачка гарела. Спасибо, девочки. Чудесно. Чудесно, мне понравилось. Если бы у вас был выбор, где бы вы хотели выступать? Ну, конечно же, несомненно, мы очень ценим то, что мы можем выступать на нашей белорусской сцене, да, мы поем песни на белорусском языке, именно поэтому хочется, чтобы зритель понимал то, о чем мы поем, и понимал то, что мы хотим до него донести. Безусловно, если бы нас пригласили слетать куда-то или съездить на выступление в другой город или страну, мы бы с радостью не отказались от этой возможности и как бы хотели бы показать свою белорусскую культуру другому народу. Ну, какое это место? Интересно. Ну, допустим, например, мы вот недавно с девочками разговаривали о том, что было бы здорово слетать на Кубу. Это просто было бы очень интересно. И как бы мы бы хотели такое мини-приключение, наверное. Это бы нас как-то, может быть, еще больше сблизило. Хорошо, что ж, мы от души желаем вам когда-нибудь побывать в этой прекрасной стране и на этом замечательном острове. Ой, летели гуси з броду, ой, летели гуси з броду, ой, летели гуси з броду, замутили речми воду, гуляю я, покуль вода чиста стала, покуль вода чиста стала, покуль вода чиста стала, я с Романом постояла, гуляю я. Романику, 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 пусть меня не домику, гуляю я. Табе, мати, признаюся, табе, мати, признаюся, табе, мати, признаюся, що з Романом кохаюся, гуляю я, Где ж ты, шельма, волочила, где ж ты, шельма, волочила, где ж ты, шельма, волочила, что вечером засморилась, гуляю я, я не родную мать мою, я не родную мать мою, я не родную мать мою, будет пить и добро знаю, гуляю я. Ён богатый, а я бедна, ён богатый, а я бедна, ён богатый, а я бедна, будь парад, поедно гуляю я, ён чарнявый, я белява, ён чарнявый, я белява, ён чарнявый, я белява, будь парад, чарнава, гуляю я. Ой, летели гуси з броду, ой, летели гуси з броду, Ой, летели гуси з броду, замутили врешті воду, гуляю я. ой, летели гуси з броду, замутили врешті воду, гуляю я. Разам з вами спасцігаем архітэктурную спадчыну Уздзенскага раёна. Менавіта ў Першамайску знаходзілася сядзіба Кухцічы, якая некалі належала роду Завішаў. Сядзібны дом складаўся з галоўнага корпуса і двух бакавых флігеляў. Побач гаспадарчыя пабудовы. Датай узвядзення лічыцца першая палова 19 стагоддзя. У галоўным доме месцілася бальная зала, пакоі аздабляла ляпніна і антыкварныя мэблі.
Не можа не выклікаць захаплення кальвінскі збор, унікальная для Беларусі пабудова абарончага тыпу. Лічыцца, што быў ён узведзены ў другой палове 16 стагоддзя тагачасным уладальнікам маёнтка Мацеем Кавячынскім, сябрам і паплечнікам маршалка і канцлера Вялікага княства літоўскага Мікалая Радзівіла Чорнага. У 1572 годзе менавіта ў Кухцічах выдаецца знакамітая Біблія Сымона Буднага. Пазней збор быў пераасвечаны ў каталіцкі храм. У 18 стагоддзі яго рэканструявалі, так ён набыў рысы барока і класіцызму. Была дабудавана алтарная частка, крыху ніжэйшая за асноўную. У 19 стагоддзі ўжо пры завішах будынак перарабілі ў радавую пахавальню крыпту. У 1978 годзе кальвінскі збор у Першамайску унеслі ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Беларусі. Там стояли кавалеры, а по улице молчат. Я не стояли, говорили, я не стояли, говорили. Таечка, на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, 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 чудо. Там стояли кавалеры, а по улице молчат. Пешика же я люблю, пешика же я люблю. Чудо, чудо, чудаечка, чудо, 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 чудо. Там стояли кавалеры, а по улице молчат. Других же я возьму, других же я возьму. Таечка, таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, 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 чудо. Там стояли кавалеры, а по улице молчат. Третьего же жить буду, третьего же жить буду. Чудо, чудо, чудаечка, чудо, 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 чудо. Там стояли кавалеры, а по улице молчат. Калярычаньки, два дубочка, калярычаньки, два дубочка. Таечка, да таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, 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 чудо. Там стояли кавалеры, а по улице молчат. Таечка, да таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, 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 чудо. Там стояли кавалеры, а по улице молчат. Ну, а мы с вами закончили запись эту песню благодаря вашим подругам, благодаря вашим коллегам. Спасибо вам огромное за исполнение. Мне очень понравилось. С чем вы уходите из этой студии? Это очень интересный опыт для нас, потому что, конечно же, несомненно, это все очень волнительно, но, в принципе, мы очень благодарны за такую предоставленную возможность нам поучаствовать в вашей программе. Мы хотим сказать огромное спасибо Белорусскому народному ансамблю музыки и песни «Ярица» за то, что предоставили нам такую возможность исполнить свою композицию сегодня в этой студии. Ну, а мы благодарим вас, желаем вам здоровья и благодарных слушателей. Спасибо. Вось і мінуў час адведзены на стварэнне новай афарбоўкі для песні, запісанай ад народнага ансамбля беларускай музыкі і песні «Ярыца». Да таго ж застаецца ў мінулым і нашая пазнавальная вандроўка па краіне. Цяпер будзем слухаць «Цераз поле» ў выкананні салістак гурта «Беларускі гасцінец» Эвеліны Рагальскай, Марыі Салаўёвай, Маргарыты і Сафіі Турлюк. Я ж прызначаю новае спатканне праз тыдзень. Паедзем у Дукору Пухавіцкага раёна назіраць, як там адрадзілі абрад валачобнікі. Да таго ж не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. І не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю.
праз поле широкае, протягнена нитка, шум да мя